Для того, каб павярнуць машыну часу на некалькі дзесяцігоддзяў назад, старшаму навуковаму супрацоўніку лідскага гісторыка-мастацкага музея Наталі Валынец спатрэбілася ўсяго 20 квадратных метраў. Менавіта столькі займае арганізаваная ёю выстава пад назвай «Чырвоны дзень календара». Гэта экспазіцыя не столькі вяртае ў далёкі 1917 год, колькі пераносіць сучаснікаў у 40-е, 50-е і 60-е гады мінулага стагоддзя і дазваляе старэйшаму пакаленню успомніць, а моладзі расказвае, як у тыя часы рыхтаваліся да дня Кастрычніцкай рэвалюцыі, як яго святкавалі. Першы яе блок так і называецца «Рыхтуемся да дэманстрацыі». Ён уяўляе сабой пакой, дзе сабраны рэчы, гісторыя якіх звязана з важным для кожнай савецкай сям'і святам. Абавязковы атрыбут у інтэр'еры – бюст і партрэт Леніна. На паліцах – кнігі пра Кастрычніцкую рэвалюцыю і яе правадыра, прычым часцей за ўсё ў вокладцы чырвонага колеру. Дарэчы, гэтага колеру на выставе шмат. Піянерскі гальштук, сцяжкі, шары, гваздзікі і нават гадзіннік – усё чырвонае. Гэта выстаўка дасць магчымасць жыхарам нашага горада успомніць сваю маладосць, таму што самыя шчаслівыя гэта гады маладосці, як яны хадзілі на дэманстрацыі. Паколькі з 1927 года свята Кастрычніцкай рэвалюцыі азначалася два дні, 7 і 8 лістапада. Да яго рыхтаваліся, ішлі цэлымі прадпрыемствамі, арганізацыямі, установамі, ішлі сем'ямі, чырвонымі сцягамі, з вымпеламі, з плакатамі. І сапраўды гэты дзень быў чырвоны. Гэта было значнае свята для жыхароў былога Савецкага Саюза і таксама нашай Беларускай Савецкай Сацыялістычнай Рэспублікі. Ну а пасля урачыстасцей накрывалі сталы, святкавалі, хавалі самыя лепшыя прадукты харчавання, якія ў той час, мабыць, былі дэфіцытнымі, танцавалі. Вось. Ну, аб'ём гэтага гуляння залежаў ад кватэры, якая была ад месца, дзе яно праводзілася. Па гэтаму гэта свята лічылася самым значным. Гэта свята было рабочых і сялян, якія хацелі пабудаваць светлае і шчаслівае жыццё. Другі блок выставы расказвае наведвальнікам, як азначалі 7 лістапада на лічэнні ў 45-м і 57-м годах. У святочным выпуску газеты «Уперад» праз паўгода пасля перамогі ў Вялікай айчыннай вайне сабрана інфармацыя, як лічане адзначаюць 18-ю гадавіну Вялікага Кастрычніка. Самае цікавае, што пад сцягам Леніна пад вадзіцельствам Сталіна. Паскольку 45-й год закончылася вайна, вось па гэтаму тут таксама ёсць выпушчаны новы від прадукцыі, які выпускалі да гадавіны Кастрычніцкай рэвалюцыі. Ленін і Сталін. На дошцы пачоту віселі прадпрыемствы, якія паказвалі значныя дасягненні ў выпуску прамысловасці. І якія там ёсць прадпрыемствы? Там ёсць абутковая фабрыка, там ёсць піваварны завод, гваздзіны завод, завод сельскагаспадарчых машын, мясакамбінат ёсць, фабрыка «Ардаль». Мельзавод ёсць таксама. 9-я дыстанцыя пуці. Як адзначалі ў лідзе 40-годдзя Вялікай Кастрычніцкай рэвалюцыі, можна даведацца, калі пагартаць старонкі вось гэтага фотаальбома. Партрэты можна ўбачыць тут і Леніна, і Хрушчова Нікіту Сергеевіча, які той час быў на чале Савецкага Саюза. Таксама можна ўбачыць і гвардзейцаў нашых ваенных, якія ідуць на парадзе. Вось у парадзе ўдзельнічалі не толькі ваенныя, але таксама можна ўбачыць прадстаўнікоў прадпрыемстваў, работнікаў сельскай гаспадаркі. Кожны з іх нёс плакаты, сцягі, дадзеныя па дасягненнях. Тут можна ўбачыць і работнікаў электравырабаў, і работнікаў дэпо. Вось і аўтамабільнай базы работнікаў таксама можна ўбачыць. Вось спартсмены паказвалі пра свае значныя дасягненні. І вельмі цікава, што от дзяўчына тут, вы паглядзіце, яна едзе на матацыкле, лістапад месяца, яна раздзета поўнасцю у такім у форме спартыўнай. Вось па гэтаму мы кажам, не толькі цяпер, раней таксама ахвяравалі сваім здароўем. Спартсмены з кубкамі ішлі са сваімі дасягненнямі, якія былі зроблены, школьнікі, настаўнікі ўдзельнічалі. Вось работнікі сельскай гаспадаркі. Таксама можна бачыць, што танцы былі, вось танцуюць. Цікава, што танцуюць і мужчыны, і жанчыны, і жанчыны самі таксама.
Гісторыю святкавання Дня кастрычніцкай рэвалюцыі на выставе дапамагае вывучыць амаль сотня экспанатаў з фондаў Лідскага гісторыка-мастацкага музея. Палова з іх тэматычныя паштоўкі з віншаваннямі. Яны, як і іншыя экспанаты, якія могуць убачыць наведвальнікі, перададзены ў музей лідчанамі. Таксама для наведвальнікаў мы прапануваем паглядзець паштоўкі. Паштоўкі, якіх віншавалі са святам Вялікага кастрычніка. Вельмі цікава, што паштоўкі розных гадоў. Віншавалі сябро, однокласснікаў. Адны прадпрыемствы віншавалі, другія прыватнасці ёсць паштоўка, дзе завод, што завод наш Нёман віншуе завод электравырабаў працаўнікоў. Ёсць паштоўкі, якія гавораць пра тое, як і супрацоўнікаў нашага музея віншавалі былыя ўдзельнікі партызанскага руху, сваякі іх і таксама жыхары горада. Акрамя аповеду экскурсавода і вывучэння экспанатаў выставы «Чырвоны дзень календара», наведвальнікам прапаноўваецца прыняць удзел у майстар-класе па вырабе гваздзікоў. На кастрычніцкую дэманстрацыю людзі прыходзілі менавіта з гэтымі кветкамі. А таксама скласці пазлы з віншавальнай паштоўкі, завязаць піянерскі гальштук і расшыфраваць абрэвіятуры савецкага часу. Такія актыўныя формы работы прыходзяцца даспадобы дзецям і дарослым. Для адных гэта забаўка, а для другіх вяртанне ў сваё дзяцінства.